Усім прывітанне. Я Женя. Я Владислав Гарбацкі, сацыялінгвіст, гендерны даследнік. І вы можете ведаць нас па іншым падкасці пад назвай «Краіна цмокаў». Апошні раз мы сустракаліся менавіта там. Калі вы яшчэ не слухалі яго, прапаную пашукаць эпізоды на сайце беларусь.фм. Яны былі прысвечаны менавіта беларускай мове. Але з-за таго, што падкаст «Краіна цмокаў» прысвечаны не толькі беларускай мове, а наогул усяму беларускаму, культуры, мітам, легендам, падзеям з гісторыі Беларусі, мы вырашылі перанесці нашае моўнае падарожжа ў асобны падкаст. І ён перад вами. Вы слухаеце наш новы падкаст пад назвай «Лоўцаў слоўцаў» на Беларусь.фм. У гэтым эпізодзе вы пачуеце пра тое, адкуль такая назва і чаму менавіта яго вам трэба дадаць да свайго спісу улюбёных падкастаў. Ці можа нават падпісацца на яго? Уладзік, надоечы думала пра вось гэтую тваю шыкоўную ідэю, каб данесці людзям пра гэтыя такія патаенныя слоўкі. Слоўкі, якія хаваюцца ад нас у архіўных слоўнічках, ці тыя слоўкі, якія ёсць у рэгіянальных мовах, у лакалізмах, але якія такі знікаюць патроху, ці вось фемінітывы, якія з аднаго боку такія ўласцівыя нашай мове, а з другого боку бачцца як нешта такое новае і такая нейкая, можа, і бздура, бо ніколі не было і вось зноўку. А яшчэ вельмі моя такая улюбёная ідэя, твая ідэя пра стварэнне слоўніка віцеблянізму. І вось, калі я пра гэта ўсё думаю, такую вось ідэю злавіла. Думала пра лаўца сноў, на ангельскай мове Dreamcatcher. І вось, не ведаю, ці знаеш, ці бачыў ты такі прадмет калісьці? Я ведаю гульню «Лавец Сноў? сноў». Такую гульню, камп'ютер і фільм. І фільм. Так. Ну добра, і што ў той гульні і фільме? Ну, я не гуляю в гульні, я ведаю, што гуляюць, я просто ведаю, што там фэнтэзі, і я не гуляў в эту гульню, мне сябры гуляюць. Таму твоя наша асацыяцыя з гэтага і паўстала, насамрэч, што она вельмі файная, але вот она зусім крыху в іншую выходзіць, хаця вось гэта фэнтэзійнасць, сказачнасць застаецца. А ты раскажы мне. Дык вось, я тут зрабіла невялічкае такое даследаванне, зусім маленечкае. І вось што я зараз ведаю. Ну, па-першае, я бачыла іх раней, гэта такое нешта прыгожае, і там вось нейкія пер'я заўсёды, гэта заўсёды круглае нешта такое. Ну, дык вось, аказваецца, што гэта такі традыцыйны прадмет, які паходзіць з культуры народа Аджибве. І часам вось яны называюцца Анішынабе. І гэта адзін з такіх карэнных народаў Паўночнай Амерыцы. Дык вось, ёсць некалькі легендаў, якія неяк так працуюць з гэтым лаўцом сну. Паводле адной з традыцый, лавец сноў гэта абярэг, які падвешвалі над месцам сну, і яго аснова круг, які сімвалізуе круг жыцця. Унутры гэтага круга пляцецца сетка. Лічылася, што ноччу праз яе праходзяць сны. Добрыя сны знаходзяць шлях да чалавека, а цяжкія ці трывожныя сны заплытваюцца ў гэтай павуціне і знікаюць з першымі прамянямі сонца. Перы, якія часта дадаюць да лаўца, звязвалі з паветрам і руху сноў. Вось такая прыгожая аналогія з ветрам і ўсім гэтым. Але яшчэ існуюць розныя версіі паходжання гэтай традыцыі, і мне вось спадабалася адна. Я думаю, ты зразумееш, чаму яна вось стала такой маёй фаварыткай. Дык вось, ёсць такая вядомая легенда, якая распавядае пра жанчыну-павука, павучыху. Звалі яе Асажыкаш. Яна клапацілася пра дзяцей свайго народа. Дык вось, калі людзі разышліся па розных землях, яна ўжо не магла быць побач з імі, таму пачала ткаць вось гэтую ахоўную сетку, каб аберагаць іх у сне. І вось што я думаю. Па-першае, гэта пра нейкі клопат, пра пошук шляху добрага для чалавека, нейкі такой аберагаючы сэнс. А па-другое, што мне вельмі спадабалася, калі мы гэта ўжо на мову перакладаем і на нашу ідэю з пошукам і такую працу са словамі, калі мы не толькі ахоўваем, але і збіраем гэты у кантэксце лаўца сноў добрыя сны, а ў нашым кантэксце вось гэтыя цудоўныя словы. А яшчэ адна такая метафора, якая мне падабаецца, яна з'явілася таксама ў нашых з табой
такой размовах, гэта мы казалі пра дрэва, так? Але дрэва гэта лес, і я вось думаю, што калі мова гэта такі, можа, лес, если так вось пра дрэвы і ўсё гэта, то можа мова гэта таксама такая прастора, дзе ёсць такія моўныя знаходкі, патаемныя сцежкі, такія куткі, дзе ёсць, я не ведаю, прывабныя расліны, нешта такое, можа, экзатычнае, некая папараць-кветка, якую трэба знайсці. І я вось падумала, што калі наш падкаст гэта пра моўныя знаходкі, дзе мы шукаем забытыя словы, ці адкрываем рэгіянальныя выразы, ці даследуем вось, можа, нават і новыя формы мовы, і мы іх неяк так вяртаем да жыцця таго, што магло згубіцца, а тое, што ўжо, можа, дзесьці запрапасцілася, мы яго вось знаходзім, аберагаем, клапоцімся пра гэтыя словы і выводзім у людзі. Бо тады вось гэты лоўца слоў, гэта для мяне такі сімвал вось гэтага круга жыцця. У гэтым паўціне трапляюць нашы забытыя слоўкі і находзяць шлях назад да нас. Як цябе гэта ўсё? Вельмі супер, ты вельмі так філазофска ахапіла гэтую якраз нашу ідэю. Ведаеш, мы вчора прыйшлі, так просто раптам узгадалі, падумалі, чаму не лоўца сноў. І вот ты якраз вельмі добра так абгрунтавала, такая вельмі цікавая легенда. Я не чуў пра гэту легенду, але я вот цяпер узгадала, я якраз в музеі этнаграфічным у Парыжы бачыла гэты амулет. Як ты апісала, я бачыла гэты амулет, які раз сапраўды, які дапамагалі лавіць сны, асабліва добры, і альбо наадварот праганяць дрэнныя. Але твоя якраз паралелі, параўнанне для нас вельмі важна, тому што праўды мова як нешта важнасць сімвалічная, такая каштоўнасць, правда, якая лёгка вынішчаецца, пэўныя палітыкі да гэтага ведуць, правда, там русіфікацыя, гэтак далей. І якраз наша з табой такая не то што місія, а наша такая, может быть, адна з мэтаў якраз лавіць гэтыя слоўкі. Яны вот лётаюць, яны вось тут ёсць недзе, альбо хаваюцца, сапраўды, недзе у глыбокім лесе ад цывілізацыі, але яны не зніклі, они падзабыліся, альбо людзі жывуць, просто іх не выкарыстоўваюць. Таму што там па розных прычынах. І якраз наша з табой такая адна з місій падлавіць іх, злавіць і подзяліцца вось тое, што ведаць, как людзі хотам, прабач, может, это не зусім этычна, памалавіць мятлушак. Але потым мы іх адпускаем, мы іх не вынішчаем, не засушваем, мы іх просто хочам разгледзець, наколькі яна прыгожая, гэта мятлушка. Такім чынам, сапраўды, вельмі добрая ідэя. Плюс гэтыя слоўкі як амулеты, тут былі паралелі з амулетам у легендах старажытных, а якраз мы ловім словы, будзем за сабой лаўцамі словаў. Это будуць слоўкі, якія як амулеты для нас. Яны нас аберагаюць, а ты не ведаю, не то, што мы не хаваемся ад знешняга свету, мы адкрытыя, мы любім іншае, правда, мы размаўляем на розных мовах з табой, але мы паралельна разумеем, што такі вялікі хор моўны, некаторыя чамусьці галасы моўныя губляюцца, вынішчаюцца, і тады, мне здаецца, наш весь хор не такі прыгожы ўжо і гучыць. І таму мовы, якія раптам пазбавілі голасу, гэтыя словы як амулеты, і мы іх будзем збіраць, і чым больш гэтых амулетаў, чым больш гэтых словаў, тым больш мы будзем абароненыя сімвалічна, культурна. Так, будзем абараняць нашу мову ад забыцця. Ад забыцця, менавіта. Ну, то бок, добра, калі мы з табой згодныя, што будзем нашу мову разглядаць як такі вялізны лес, у якім ёсць сцежкі, рэдкасныя расліны, забытыя куткі, тады наш падкаст гэта падарожжа за словамі. І тут ёсць яшчэ адна рэч, якую я ведаю праз нашыя размовы. Я так раней не думала пра гэта, але што я ведаю з досведа нашых гутарак, часам адно маленькае слова гэта цэлая гісторыя, маленькі сусвет, але вось што для мяне цікава асабліва, гэта след чалавека, часа і культуры, у якой ён ці яна жывуць. І вось для мяне гэта вельмі каштоўна праз гэтыя словы пабачыць цэлыя сусветы і пачуць гэтыя гісторыі і ўбачыць след таго часу і тых людзей, якія ўжывалі гэтыя словы. Так, я згодны как раз у гэтым твоей прапановы, і мы можем выбраць нейкі такі, мы абмежаваныя, правда, з табой все адно. У нас ты і я, і мы не можем так на все, на шматлікія тэмы раскідваць, але тое, што мы можем выбраць нейкія сцежкі, па якіх мы ўжо ходзім, па якіх мы збіраем гэтыя слоўкі, але з якімі можна падзяліцца. Вот уже некаторыя, не ведаю, там такія вот, три, прынамсі, сцежкі, лініі ўжо у нас з табой выразна вымалёўваюцца, мы пра іх гаварылі раней, мы можам паговорыць пра віцеблінізмы, тое, што мы называем, да, такія слоўкі, выразы, уласцівы віцебскай гаворцы. І не толькі віцебску, канешне, места Віцебск, але не толькі. Віцебшчына, в прынцыпе, пры гэтым, трэба адразу падкрэсліць, што гэтыя словы мы не можам часам цалкам аддаць Віцебску, таму што гэта слоўкі мы можам пачуць у Полацку, у Воршы, у Магілёве, але вось так традыцыйна, то бок паўночна-ўсходні дыялекты гаворкі альбо паўночна-ўсходняя беларуская мова
мова. Чомусь так традыцыйна, стэрэатыпна іх прапісалі да віцебскага. Напрыклад, да, слова тыповае, я думаю, можаш прыклад прывесці, каб стала все ясна, гэта якраз слова малец. Тыповы віцеблінізм, але і ў Полацку кажуць мальцы, і ў Воршы, і ў Магілёве, але чамусьці все, калі кажуць слова малец, адразу все кажуць асацыяцыя з Віцебском. Абласны ці цэнтр, да, там, ён, канешне, манаполізаваў. Але мы маем права казаць пра Віцебскае, бо гэта рэгіён. Але будуць некаторыя слоўкі, якія толькі ў Віцебску мы можам пачуць. Альбо слова калакалуха. У Менску кажуць чаромха, а ў нас вот кажуць калакалуха. Іх сотні гэтых словаў. І мы можам кожны раз па 2-3 слоўкі кожны раз, каб адразу все не выкідываць, а каб зачароўваць і прыцягваць наше слухацтва. Это першая сцежачка, правда? Ну, тогда і другая сцежка, па якой мы пойдзем і будзем лавіць слоўкі і спрабаваць іх вяртаць. Я бачу, што яны ўжо і так актыўна вяртаюцца, але трэба дапамагаць гэта, альбо дэманстраваць, паказваць некаторыя слоўкі. Напрыклад, фемінітывы, якія сапраўды ты ўжо сказала, да, Сяня, што ў гістарычнай перспектыве маюць даўнюю багатую гісторыю беларускай мовы, але былі змаргіналізаваныя. І таму мы будзем рэгулярна вяртацца да фемінітыву. Гэта слова можа многіх палохаць, але это звычайныя назоўнікі жаночага роду, якія азначаюць асобу жаночага полу паводле прафесіі, пасады, роду заняткаў. Це насамрэч проста і бяскрыпна. Калі ў мовазнаўстве мы выкарыстоўваем шматлікія іншыя паняцкі, такія, якія могуць яшчэ больш напалохаць. Мы можам сказаць пра фемінітывы, агентывы. Гэта тое самае ёсць. Бо агентыв гэта як назоўнік, які апісваюць прафесію, пасаду, род заняткаў, сацыяльную, нейкі статус, ну і гэтак далей. І мы будзем пра гэта таксама гаварыць, і шмат прыкладаў, да, з даўняй беларускай мове шмат гэтых фемінітываў было. Караліца, замест каралева казалі караліца ў старабеларускай мове, ну потым каралева стала, там, ну і гэтак далей. І цяперашнія сучасныя многія тысячи гэтых словаў, мастачкі, сенатаркі, ну і гэтак далей. Спынімся на некаторых важных, актуальных фемінітывах, якія выклікаюць шматлікія дэбаты, пытанні. І трэцяя наша сцежка, гэта якраз ты падзабытыя слоўкі в беларускай мове, якія яны не згубленыя, они нават не страчаны, яны існуюць в слоўніках пасіўна, у тэкстах класікаў, класікіняў нашых, альбо у пасіўным маўленні нашых бабулек-дзедулек. Едзеш в поле, прыязджаеш, яны бамс і скажуць гэтай словкай, і я тады ловлю яго, таму што гэта вельмі прыемна, што яно не толькі я его в кніжках ловлю, у старых слоўніках ловлю, але я его вось бачу, оказывается, слово, якое я бачу і думаў, оно только в слоўніках Насовіча альбо слоўніках 19 стагоддзя, а бабулька вот в 21 стагоддзі сказала его. І то бок оно не згубленае, оно падзабытае. Напрыклад, слово кельчыба. Мы потым падрабязней можам спыніцца, да, якраз і расказаць цэлай гісторыкі з гэтым словом, што гэта значыць, адкуль і чаму мы яго падзабылі і чаму яго варта вярнуць, таму што яно вельмі цікавы сінонім словам, які прыйшлі з іншых моваў, замежныя словы замянілі часта гэтыя словы, а бабулькі, дзедулькі кажуць вось такія словы. Каб, мажліва, гэты разрыв мінімізаваць, мы якраз і будзем спрабаваць вяртаць гэтыя злоўленыя словы. Ну, цудоўна. Ведаеш што? Можа быць, яшчэ будзе чацвёртая сцежка. Гэта пра новыя словы. Ці словы, якая моладзь вось зараз неяк так вось гуляючыся з мовай ці не ведаючы вось гэтыя згубленыя слоўкі утвараць, то бок таксама у нас ёсць такія прыклады, пра іх таксама пагаворым. Добра, згодна, якраз тэма неалагізмаў, альбо як мы іх называем наватвораў, яна таксама вельмі важна, і сапраўды сацыялінгвісты і мовазнаўцы фіксуюць такія словы, ёсць пэўныя слоўнікі нават в інтэрнэце спецыялісткі ствараюць, і яны ёсць, таму тут яна сапраўды чацвёртая тэма сцежка вымалёўваецца, хаця она часам можа скрыжоўвацца з іншымі тэмамі. І ввогуле все гэтыя сцежкі, яны могуць в пэўныя моманты у лесе сустракацца, а потым зноў разбегацца. Напрыклад, пэўны віцеблінізм можа быць і фемінітывам, і падзабытым, альбо там неалагізм, які можа быць прывязаны з фемінітывамі. Якраз вось гэтыя сцежкі будуць збегацца. Можа, гэта ўжо час прыйшоў да нейкіх прыкладаў. З чаго пачнем сёння? Можам пачаць. Мне, конечно, адразу блізка актуальна фемінітыва, але мы з Віцебскай, мажліва, варта пачаць з віцеблінізму. Напрыклад, такое слово, якое адначасова адносіцца і да віцеблінізму, таксама да слову архаізму, як слова водбіцца. Вельмі загадковае, прыгожае, романтычнае слово, якое, на жаль, мала хто Беларусі в іншых рэгіёнах можа зразумець. Але водбіцца, напрыклад, бабулькі хадзілі збіраць зёлкі ў
водбіцу альбо падводбіцу. Это синонім лагчыны. Віцебшчына, Аршаншчына, Дзвінскі і Прыдзвінскі і Прыдняпроўскі кажуць хадзіць у водбіцу. То бок в іншых рэгіёнах Беларусі гэта лагчына будзе называцца інакш, Віцебску горша гэта называецца водбіца. Але яшчэ цікавае іншае значэнне, якое зрэдка з'яўляецца. Гэта другое такое значэнне, кажуць, напрыклад, вельмі романтычна і вобразна такая, як працуюць вобразнасць у беларусаў, Віцебшчыны кажуць, ой, у яго водбіцы пад вачыма. То бок чорный кол, альбо как это кажут, коли там не ведут, не выспался, альбо там хвареют люди, то кажут, вот у тебя колы под вачыма. А вот віцебскі такі дыялект, віцебская гаворка, яна кажуць водбіцы пад вачыма, але гэта таксама фіксуецца не адзін раз, а вось у некаторых вёсках, паўтаруюсь, Аршаншчыны, Віцебска, Лёзны і Дуброўны. То бок не проста лагчына водбіца, але таксама гэта пераносіцца на такое вобразнае параўнанне водбіцы пад вачыма. Дзякуй, вельмі цікава. То бок наш план, які мы сабе тут ставім, рабіць адзін такі выпуск на тыдзень. Што будзе на гэтым тыдні для нашага слухацтва, будзе сюрпрызам, неспадзянкай. Можа, гэта будуць фемінітывы, а можа, віцеблянізмы, а можа, нешта яшчэ, а можа, нейкі такі куточак, які мы зараз нават і не бачым. Але вось штотыдня будзе нешта ад нас выходзіць. І па-другое, вельмі важна, Владзік уже ўзгадаў, што мы не можам ведаць усяго. І не павінны. То бок, мы зараз звяртаемся да нашых слухачоў і слухачак. Ці калі у вас ёсць нейкія цікавыя словы, ці вам цікава нешта зведаць, так вы нам пішыце, ці дзяліцеся вашымі рэгіяналізмамі, як кажуць толькі ў вас. Асабліва нам цікава пачуць людзей з Віцебску, але не толькі. Це правда, да. Дзякуй, Жэні, за гэты зварот да нашага слухацтва, таму што каб гэта было такі працэс двухбаковы, мы будзем рады пачуць і рэакцыю, прыклады гэтых словак, мажлівы кантэксты, нюансы, таму што мы сапраўды мы ўсяго не ведаем, і мы не прэтэндуем на ўсё веданне. Хоць мы займаемся мовай прафесійна, але вось, сітуацыя такая, што мы не заўсёды маем доступ да поля, таму будзе вельмі рады вашай рэакцыі, вашым водгукам. Да і наогул, калектыўны розум – гэта моц. І ніякія нават вельмі геніальныя розумы яго не заменяць. До сустрэчы ў наступным эпізодзе падкаста «Лоўцаў слоўцаў» на Беларусь FM.